Якую таемную гульню вядзе Лукашенко, куды ён пасяліў сваіх ахоўнікаў і колькі грошай на цацкі траціць яго сын, а таксама што стала вядома пра загінулых беларусаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Скандал з жыллём для шматдзетных у Мінску. Аказалася, што замест заяўленых сем'яў у сталічную новабудоўлю засяляюць ахоўнікаў Лукашэнкі. У мінулым годзе ў Мінску скончылі будаўніцтва новага квартала шматпавярховікаў. Гарадскія ўлады заяўлялі, што гэта будзе жытло для тых, хто даўно стаяў у чарзе. Але цяпер выданне «Зеркала» даведалася, што насамрэч у адным з дамоў пасяліліся некалькі дзясяткаў супрацоўнікаў службы бяспекі Лукашэнкі, уключаючы яго асабістых целаахоўнікаў. У гэтай новабудоўлі па вуліцы Валгаградскай больш за палову кватэр аказаліся звязанымі з гэтай структурай і яе супрацоўнікамі. 20 памяшканняў афіцыйна знаходзяцца ў аператыўным кіраванні службы бяспекі, а каля 40 новых уладальнікаў нерухомасці фігуравалі ва уцечках як службоўцы аховы Лукашэнкі. Напрыклад, у спісе уладальнікаў новых кватэр знаходзіцца Ілля Пагуляеў, які шмат разоў трапляў на фота з мерапрыемстваў з удзелам Лукашэнкі. Падчас фіналу конкурсу «Міс Беларусь» у верасні 2025-го ён сядзеў па суседстве з Наталляй Эйсмант. Ахоўнік Уладзіслаў Кавалеўскі засланяў сабой Лукашэнку ў Бішкеку, а былы міліцыянер Андрэй Пузырэнка стаяў за спінамі наведвальнікаў храма ў Раўбічах, калі Лукашенка прыязджаў туды ў студзені 2026-го. Трохпакаёўка ў новым доме дасталася целаахоўніку Артёму Сабяшчанскаму, які некалькі разоў трапляў на фота як суправаджальнік Мікалая Лукашэнкі. Яго новы сусед Аляксандр Пашкевіч часцей працаваў на мерапрыемствах з удзелам старшыні палаты прадстаўнікоў Ігара Сергіенкі, а Раман Карачан кантраляваў абстаноўку падчас паездкі Рамана Галоўчанкі ў Іран. Але не ўвесь 16-павярховы дом перайшоў менавіта да службы бяспекі Лукашэнкі. Частка жылля дасталася і іншым дзяржаўным ведомствам. Журналісты «Зеркала» пішуць, што некаторыя іншыя жыхары звязаныя са службай у структурах Міністэрства ўнутраных спраў. Акрамя таго, у спісе уладальнікаў знайшліся імёны некалькіх супрацоўнікаў Мінгарвыканкама. Яшчэ 5 кватэр знаходзяцца ў кіраванні аператыўна-аналітычнага цэнтра пры Лукашэнку, аднаго з самых закрытых ведамстваў Беларусі, якое афіцыйна абараняе ад уцечак дзяржаўных таямніц і іншых звестак, якія ахоўваюцца ў адпаведнасці з заканадаўствам. Новыя кватэры бясплатнымі не былі, аднак маглі абысціся значна танней за рыначную цану. Кошт квадратнага метра ў сілавым доме не публікавалі, але жыхары суседніх дамоў таго ж забудоўшчыка называлі журналістам сумы ў 2100-2300 беларускіх рублёў за квадратны метр. Як даведаліся журналісты, многія навасёлы са службы бяспекі афармлялі ільготныя крэдыты ад Беларусбанка на 20 гадоў, і кватэры, набытыя на такіх умовах, нельга прадаваць да пагашэння запазычанасці. Але ж адзінкавыя аб'явы о продажы кватэр у гэтым доме для сілавікоў ужо з'яўляюцца. Напрыклад, за двушку просяць 370 000 беларускіх рублёў. Паставілі кропку ў гучнай крымінальнай гісторыі. У мінскім гарадскім судзе вынеслі прысуд адразу 54 абвінавачаным па справе махлярскіх кол-цэнтраў. Гэта была вялікая міжнародная злачынная арганізацыя, офісы якой знаходзіліся ў Маскве, Бішкеку і Мінску. Усё гэта працавала з 2017 года па вельмі банальнай схеме. Людзей пераконвалі інвеставаць грошы ў фінансавыя праекты, якіх на самай справе не існавала, а ўсе рахункі, куды ахвяры пералічвалі сродкі, кантраляваліся самімі жа махлярамі. Адметна, што з мінскага кол-цэнтра было забаронена званіць і шукаць ахвяр у Беларусі. Адтуль апрацоўвалі толькі жыхароў Расіі і Украіны, а таксама Узбекістана ды Казахстана. Падобна, што такім чынам арганізатары спадзяваліся не трапіць у поле зроку беларускіх сілавікоў, але на пачатку года мінскі офіс накрылі, і тады былі затрыманыя дзясяткі ўдзельнікаў. Прычым на момант аблавы ў памяшканнях махляроў знаходзілася каля 200 чалавек, але пад крыміналку трапілі толькі паўсотні. Цяпер кіраўнікі атрымалі ад 6 і да 11,5 гадоў са штрафамі да паўмільёна рублёў. Шараговых удзельнікаў пасадзілі на тэрміны ад 3 гадоў і 3 месяцаў да 7,5 гадоў. Фігурантам меншага калібру прызначылі штрафы да 180 000 беларускіх рублёў. Сёння Лукашенко прыняў 2 важных чыноўнікаў і закрануў 2 вельмі розныя тэмы.
Так, з мужам Наталлі Пяткевіч Валянцінам Рыбаковым яны гаварылі пра будучыя перамовы з амерыканскай дэлегацыяй. Лукашенко назваў перспектывы ў адносінах Беларусі і ЗША нядрэннымі, а таксама перадаў прывітанне спецпрадстаўніку Джону Коулу і яго цытата «чароўнай жонцы». Рыбакоў у сваю чаргу паведаміў, што сустракаецца з Коулам прыкладна раз на тыдзень, і адбываецца гэта ў Нью-Йорку, дзе муж Пяткевіч працуе як пастаянны прадстаўнік Беларусі пры арганізацыі Аб'яднаных Нацый. І цяпер Рыбакоў вяртаецца ў Амерыку з нейкім таемным пасланнем ад Лукашэнкі. Паведамляецца, што, цытата Рыбакова, літаральна некалькі дзён таму былі сфармуляваныя чарговыя пэўныя прапановы Злучаных Штатаў у наш адрас. Лукашенко з імі азнаёміўся і зноў цытата даў адпаведныя даручэнні тым структурам, якія павінны займацца рэалізацыяй гэтых прапаноў. Што такога Лукашэнку прапанавалі і што ён на гэта адказаў, пакуль што трымаецца ў сакрэце, але не выключана, што гаворка можа ісці пра вызваленне яшчэ адной партыі палітычных зняволеных. Ну а з кіраўніком Віцебскай вобласці Аляксандрам Рагожнікам у Лукашэнкі ішла гаворка пра узбекскіх мігрантаў. Але падрабязнасці іх размовы таксама трымаюцца ў сакрэце. Па выхадзе ад Лукашэнкі чыноўнік паўтарыў, што замежных работнікаў у Беларусі ўсё задавальняе і ніякіх прэтэнзій у іх больш няма. Цытата. Усе атрымліваюць той узровень зарплаты, які быў абгавораны першапачаткова, і ён нядрэнны. Канец цытаты. Праўда, адзначым, што днямі ўсплыла яшчэ адна дзіўная і не вельмі прыемная гісторыя з узбекскім работнікам. Нейкі грамадзянін Узбекістана прыехаў у Беларусь, аднак чалавек, які абяцаў яму працу, проста знік і перастаў выходзіць на сувязь. У выніку пасля некалькіх дзён марных спроб знайсці працадаўцу замежнік застаўся ў чужой краіне без грошай, і вярнуцца дадому ён змог толькі пасля звароту ў пасольства Узбекістана. Прычым на фота, якое апублікавалі самі жа узбекскія дыпламаты, падмануты работнік чамусьці стаіць на мыліцах. Наўрад ці ён прылятаў на працу ў такім жа стане здароўя, але што здарылася з мужчынам у Беларусі, вырашылі не агучваць. У Беларусі адбыўся ўсплёск трагічных аўтамабільных аварый. Толькі за апошнія 3 дні на дарогах загінулі 10 чалавек, а за мінулы тыдзень агулам 12. Прычым страшная тэндэнцыя працягваецца, і ўвечары панядзелка загінулі яшчэ 2. Пад Салігорскам 22гадовы хлопец на Мерседесе пайшоў на абгон, але на сустрэчнай паласе ў лоб сутыкнуўся з эвакуатарам «Газель». У выніку і сам малады кіроўца і яго 18гадовая пасажырка загінулі на месцы. Яшчэ адна дзяўчына, якая знаходзілася ў аўто, была шпіталізаваная ў цяжкім стане. Стала вядома, колькі грошай сярэдні сын Лукашэнкі спускае на свае забаўкі. Расследавальнікі праекта «Бюро» здабылі дакументы аматарскай хакейнай каманды «Шчыт», за якую якраз-такі і гуляе Дмітрый Лукашенка. Дык вось аказалася, што за апошнія 4 гады на гэтую каманду сышло больш за 700 000 еўра. У дакументах гэтыя грошы пазначаныя як паступленні, атрыманыя ў якасці бязвыплатнай ці спонсарскай дапамогі. Але хто тыя мецэнаты і спонсары, якія ахвяруюць казачныя сумы на аматарскі хакей, невядома. Акрамя таго, «Шчыт» плаціць заробак 2 супрацоўнікам. Першы Яўген Кукушкін, які ў нулявых быў чыноўнікам у камітэце па каштоўных паперах пры Савеце міністраў Беларусі, але трапіўся КДБ. Мы ўжо распавядалі, як яго ў 2002 годзе затрымалі за спробу перадаць расійскім бізнесоўцам вайсковую дзяржаўную таямніцу аб дзейнасці абароннага прадпрыемства «Пеленг». Але тады Кукушкін нейкім цудам за краты не трапіў і атрымаў усяго толькі умоўны тэрмін. Прычым у хакейнай камандзе Кукушкін працуе з моманту заснавання і выконвае абавязкі як трэнера, так і старшыні савета клуба, а значыць, па сутнасці кіраўніка. Другі штатны супрацоўнік Аляксандр Жукавец калісьці працаваў трэнерам па хакей. Праўда, не на лёдзе, а на траве, а пасля і сам гуляў за каманду Дмітрыя Лукашэнкі. Цяпер жа ён пазначаны ў штаце хакейнага клуба як трэнер-адміністратар на чвэрць стаўкі са сціплым акладам у 278 рублёў. З'явіліся падрабязнасці страшнай гісторыі з Віцебскай вобласці. Гэтай вясной у гарадскім пасёлку Ушачы проста ў вулічнай прыбіральні знайшлі нежывое немаўля. Прычым эксперты ўстанавілі, што дзіця нарадзілася цалкам даношаным і жыццяздольным, але ў выніку проста захлынулася ў фекаліях. Цяпер следчыя расказалі, што затрымалі падазраваную, і ёй аказалася 24гадовая маці малога. Жанчына мела вялікія праблемы з алкаголем і не звярталася да медыкаў падчас
падчас цяжарнасці, а калі прыйшоў час нараджаць, то яна зрабіла гэта ў прыбіральні ў двары свайго дома. Жанчына сама разарвала пупавіну, пасля чаго малое звалілася ў выграбную яму, але ж гора маці не стала яго ратаваць, а проста спакойна вярнулася ў хату. Падчас усяго гэтага жанчына была на падпітку, і нават у крыві загінулага нованароджанага спецыялісты выявілі наяўнасць этылавага спірту, а значыць, што жанчына ўжывала алкаголь нават перад самімі родамі. Сужыцель жанчыны заўважыў сляды крыві на яе адзенні, расказаў пра гэта сваёй маці, і толькі тая нарэшце выклікала хуткую. Дактары забралі парадзіху ў бальніцу, але не знайшлі дзіця і перадалі інфармацыю сілавікам. Тыя ў выніку і выявілі страшную знаходку. На допыце жанчына шчыра прызналася, што ўжо мае адну дачку, і другое дзіця яна проста не хацела, бо яно было не ад сужыцеля, і пра гэта яна вельмі баялася прызнацца свайму кавалеру. У выніку жанчыну змясцілі ў СІЗА і хутка будуць судзіць. Максімум, які ёй пагражае па беларускім заканадаўстве, 25 гадоў пазбаўлення волі, бо пажыццёвыя ці найвышэйшую меру ў Беларусі жанчынам не прысуджаюць. Беларуска так здала кватэру расіянам, што ў выніку ледзь не засталася зусім без жылля. Да мінчанкі звярнуліся звычайныя на першы погляд арандатары – рыэлтар Аляксандр і яго кліентка Наталля з Ніжняга Новгарада. Жанчына паведаміла, што арэнду ёй будзе аплачваць кампанія, таму працадаўцу патрэбная копія пашпарта ўласніцы. Тая, у сваю чаргу, нічога не западозрыла, перадала копіі дакументаў на кватэру, свайго пашпарта і ключы. Праблем з жыльцамі ніякіх не было, і калі гаспадыня заходзіла да іх па грошы, то нават здзіўлялася ідэальнаму парадку. Але ж у гэты час парачка цішком рыхтавала сапраўдную аферу. Яны зрабілі падробленыя расійскія пашпарты са сваімі фота і фальшывую даверанасць, нібыта выдадзеную натарыусам у балгарскай варні. Паводле дакументу уласніца даручыла аднаму з парачкі прадаць сваю кватэру. Затым махляры прыйшлі ў мінскае гарадское агенцтва па дзяржаўнай рэгістрацыі і за 45 хвілін аформілі дамову куплі-продажу. Жанчына выступала ад імя уласніцы па даверанасці, а мужчына як пакупнік. Іх дакументы рэгістратара не насцярожылі, бо быў і апастыль, і натарыяльна завераны пераклад. Так, кватэра коштам каля 90 тысяч даляраў афіцыйна перайшла да чалавека, якога не існуе, бо пашпарт пакупніка таксама быў фальшыўкай. Трапіліся махляры, калі паспрабавалі гэтую кватэру перапрадаць. У выніку іх затрымалі, а кватэру, на шчасце, вярнулі ўласніцы. Але аказалася, што яе жыхары па такой жа схеме таксама падманывалі і расіян. У выніку іх перадалі на радзіму, дзе і адбыўся суд. Разбіральніцтва цягнулася некалькі гадоў, і ў выніку жанчына атрымала 5 гадоў і 4 месяцы калоніі, а яе падзельніку далі 1,5 года. Але з улікам ужо адседжанага ў СІЗА тэрміну абаіх вызвалілі проста ў зале суда, бо пакаранне палічылі цалкам адбытым. Віну з махляроў так ніхто і не прызнаў. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.